Усім вітанкі, з вами Ренцук Востровскі, і ў гэтым відэа ты даведаешся, што такое франтальнае, бакавое, кантравое і іншы тыпы святла, і як кірунак змяняе лук і вайб нашага кінашота. Калі гаворка ідзе пра здымку і пра кінематаграфію, кірунак святла – гэта база. Здымка ў партызанскіх умовах. Кірунак – адна з фундаментальных уласцівасцей святла. Ён робіць карцінку плоскай і двухмернай ці наадварот, дадае кадру аб'ём, драму і глыбіню, ці нават пэўную эмоцыю. Кірунак можа зрабіць асобу ў кадры прывабнай альбо пагрозлівай, можа стварыць загадкую атмасферу ці наадварот, паказаць усё бытавым надакучлівым выглядзе, як у мяне на кухні. Таму сёння пра гэта. Наш сетап для гэтага ролика – лямпа Godox SL6CW і маленечкі звычайны саундбокс. Зараз будзем змяняць кірункі святла, ставіш лямпу з розных бакоў, пачнем з франтальнага. Паехалі! У кожнага кірунка святла ёсць свае творчыя задачы, але ў выглядзе агульнага правіла, у якого відавочна ёсць выключэнне, франтальнае святло робіць карцінку плоскай і выглядае неяк нецікава. Франтальнае святло амаль не пакідае ценю, бо яго праекцыя супадае з праекцыяй камеры і, як вынік, не стварае ілюзію аб'ёму. Калі крышачку сунуць святло ў бок, ці іншымі словамі зрабіць яго менш франтальным і больш бакавым, гэта ўжо змацняе і пачуццё аб'ёму, і пачуццё кантрасту. Праз момант мы сунем крыніцу святла з софтбоксом яшчэ далей у бок, а табе прапануецца сачыць менавіта як зменіцца карцінка. Зараз бачна яшчэ больш ценю і больш фактуры. Святло пакрыху становіцца малюючым, бо пачынае маляваць формы і аб'ёмы. Гэта мы зрушылі крыніцу ў бок. А што трымаецца, калі ў бок і яшчэ ўверх? Гэты накірунак святла мае назву – Рэмбрандт, бо малюе характэрны трыкутнік святла на шацэ, як на палотнах гэтага мастака. Як агульнае правіла, любое больш-менш бакавое становішча святла больш аб'ёмнае і трохмернае, чым франтальнае, і больш пажаданае ў вялікай колькасці выпадкаў. Наколькі яно мусіць быць яскрава бакавым ці нейкі вось такі трошку збоку, зверху, трэць-чвэрці тып залежыць ад творчых задач. Можна вось, напрыклад, паставіць дакладна з аднаго боку і как бы раскалоць твар на дзве часткі. Адна асветленая, а другая ў ценю. Гэта не лепш і не горш, чым той жа самы Рэмбрандт. Галоўнае, што ёсць аб'ём, ну і значна больш драмы цяпер. Калі перасунем ключавое святло ў бок і трошачку назад, як быццам за акторку, то атрымаецца прыкладна вось такі светлавы спад, які вельмі кіношна кінае формы і пакідае большую частку твару ў ценю. Такі накірунак называецца зваротнае асвятленне – reverse lighting, ці кароткае асвятленне, бо накіроўана святло ў тую частку твару, якая адгорнута ад камеры. Кірунак святла, умоўна кажучы, амаль з боку фону, але крыху ўсё ж такі проста з боку дае вось такі водбліск на сілуэце. Кантравое святло часта выкарыстоўваецца разам з іншымі тыпамі святла для таго, каб, напрыклад, адбіць постаць ад фону. Упэўнены, вы чулі такія назвы, як бэклайт ці рымлайт. Гэта ўсё аб гэтым кірунку. Рымлайт амаль што не малюе асноўныя рысы твару, пакідаючы яго ў цемры. У гэтага кірунка і іншыя функцыі. Вось, мы дашлі да сілуэтнага асвятлення, дзе камера стаіць амаль насупраць крыніцы святла. Тут карцінка зноў пачынае сплошчвацца, выводзячы двухмерны сілуэт на пярэдні план. Пры такім становішчы святло можа абгортваць фігуру, а можа і ўвогуле пакідаць толькі чорныя сілуэты. Гэта ўжо як каму спатрэбіцца. Яшчэ адна група светлавых кірункаў – святло зверху. Характэрная асаблівасць такога святла – так званыя вочы янота, ці падкрэслена запалыя вочы, ну і зноў выразнай цені. Вядома, тут яшчэ залежыць ад таго, куды глядзіць акторка і ў які бок павернуты есть цела і галава. Калі акторка паглядзіць угару, ужо не будзе такіх змрочных ценяў. Усё моцна зменіцца, калі святло будзе біць знізу. Мяккае асвячэнне знізу дае загадкавы і незвычайны, а можа пагрозлівы малюнак. Тут і пячора, і таемніца, і магія, і ліхтарак у твар. Канвенцыя хорар-фільмаў. Шмат тут чаго ёсць у нізавых накірунках. Такая спецыфічная рэч. Але цікавая пагуляцца і паспрабаваць штосьці стварыць з такім святлом варта. Падсумуем. Ад накірунка святла шмат чаго залежыць, і ўсім накірункам ёсць свой час і свая патрэба. Нават назойлівым франтальным. На пачатку, каб стварыць кіношную карцінку, я б параіў пазбягаць ставіць святло вось наўпрост франтальна.
Усё ж такі лепш трымаць крыніцу святла так ці інакш троху збоку. Калі вы паглядзіце практычна любой фільм ці ўвогуле што заўгодна, то заўважце, што ключавое святло вельмі часта знаходзіцца дзесьці пад вуглом, бо так малюецца аб'ём. Ці можна ствараць ачмурэнныя кадры, ведаючы толькі гэтую базу пра кірунак святла? Пэўна, дакладна. Няма нічога прасцей, чым зладзіць такі сетап у цёмным памяшканні. Лясным святлом вертыкальна ўніз, можна нават не замарочыць змякчэнне святла, бо такі стыль спрыяе пэўнай жорсткасці. Але і такі кадр можа не трымацца вось так проста, таму што неабходна яшчэ правільна наладзіць тэмпературу, інтэнсіўнасць, тую ж самую мяккасць. Асвятленне не складаецца толькі з кірунку. Нам яшчэ трэба шмат аб чым даведацца. А калі спадабалася відэа, цісні падабайку, падпішыся на канал, каб не прапусціць новыя відэа. А з вами быў Рынцук Выстаровскі. Зробім твои шорты бачнымі.